Тайная і, што важна, начная сустрэча Шымана Галоўня і Яраслава Качынскага. Што гэта азначае, што там абмяркоўвалі і ці не здрадзіў Шыман Галоўня Дональду Туску. І далей абмяркуем крызіс на мяжы Польшчы. Гэта першыя дні пасля ўзнавення кантролю на межах з Германіяй і Літвой, што адбываецца і ці сапраўды Германія падкінула Польшчы 10 тысяч мігрантаў. Гэта падказ зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл, і мы пачынаем. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Шыман Галоўня, маршал Сейма, і Яраслаў Качынскі, лідар партыі ПіС, новапераабраны, сустракаліся ноччу ў кватэры іншага дэпутата, еўрадэпутата, і нешта там абмяркоўвалі. Што адбываецца? У ноч з чацвера на пятніцу адбылася тайная сустрэча, пра якую ніхто не мусіў ведаць, паміж Шыманом Галоўняй і Яраславам Качынскім у прысутнасці некалькіх іншых асобаў. Гэта перадусім еўрадэпутат права і справядлівасці Адам Белан і віцэ-маршал польскага сенату ад партыі ПСЛ Міхал Камінскі. Як я ўжо сказаў, пра гэтую сустрэчу ніхто не мусіў даведацца, але знайшліся, як заўсёды, злыя языкі. Перадусім гэта журналісты Ньюсвіка і фотарэпартэры выдання «Факт», якія былі на месцы здарэнняў, сачылі за тым, якія машыны пад'язджалі, і высветлілі, што на месца Адама Белана у ягонай прыватнай кватэры прыехала лімузіна, кажуць па-польску, так, маршала Сейму Шымана Галоўні. Была заўважаная машына, нават дзве машыны, бо гэта машына з эскортам з аховы, лідара партыі права і справядлівасць Яраслава Качынскага. Ну і публікацыя на гэты конт, канешне ж, ускалыхнула проста ўсю грамадскую думку апошнюю парачку дзён. Вось давай распавядзем пра гэтую рэакцыю. Ужо, мне падаецца, вось за гэтай парачку дзён некалькі было ўсё. Шыман Галоўня распавядае, што гэта было, яго быццам бы прымушаюць вось гэта аб'ясніць. Яраслаў Качынскі рэагаваў. Ужо шмат было жартаў пра тое, што жартаў і не жартаў пра тое, што зараз Шыман Галоўня ўвойдзе ў кааліцыю з ПіС канфедэрацыяй, што гэта здрада Дональду Туску, што ўвогуле кааліцыя цяпер распадаецца. Давай вось пачнем з афіцыйных нейкіх момантаў. Што кажа Шыман Галоўня, што кажа Яраслаў Качынскі, што кажуць палітыкі кааліцыі? Насамрэч, на дадзены момант мы так і не даведаліся, пра што панове там сапраўды размаўлялі. Магчыма, што мы ніколі не даведаемся. Але той жа самы, напрыклад, Шыман Галоўня, скажем так, мусіць быць вельмі асцярожны, бо невядома, ці гэтая размова не была запісаная. Вось, і ці ў нейкі момант не выплыве запіс, што можа, скажем так, паставіць крыж на ягонай кар'еры. Цягам апошніх парачкі дзён мы пабачылі некалькі тлумачэнняў, але шчыра тлумачэнні Шымана Галоўні выглядаюць як па-польску кажуць «wąż wije się na patelni», так, то бок вуш віецца на патэльні. Ён спрабуе выкруціцца ўсімі магчымымі спосабамі. Ён напісаў твіты учора, вось мы здымаем у аўторак, то бок это было ў панядзелак. Была вялікая прэс-канферэнцыя маршала Сейму, дзе ён тлумачыў, што вось ён, як маршал Сейму, будзе сустракацца з кожным, бо гэта ўсё для Польскі. Але, канешне ж, паўстае адно вельмі вялікае пытанне. Гаспадар Шыман – маршал Сейму, другая асоба ў дзяржаве. У яго ёсць вялікі прыгожы офіс. Ось, чаму ён мусіць а першае ці там другое ўначы ехаць як нейкі каханак, вось, патаемна праз усю Варшаву у прыватную кватэру нейкага там еўрадэпутата, каб там сустрэцца з лідарам іншай партыі. То бок, вядома, што ўся грамадская думка з вялікім падазрэннем глядзіць на ягоныя тлумачэнні. У той жа час Яраслаў Качынскі быў значна больш сціплы ў словах. Ён перадусім проста бурыўся, што ўсё гэта мусіла быць патаемна. Вось, але патаемнасці не атрымалася, неяк нехта нейкім чынам даведаўся. То бок, вядома, што хутчэй за ўсё была нейкая уцечка інфармацыі з асяроддзя кагосьці з іх. Ось, каго невядома пакуль што. Ось, хто, скажем так, прадаў гэтую інфармацыю журналістам. Але рэакцыя, то бок, нейкія вось гэтыя аб'яснительныя Шымана Галоўні і Яраслава Качынскага, гэта
не ўся рэакцыя. Я б сказаў, што гэта не галоўная рэакцыя. Пачалася бура ў кааліцыі. Палітыкі, журналісты, проста прыхільнікі кааліцыі, яны проста накінуліся на Шымона Галоўню. Давай распавядзем пра гэта. Так, насамрэч, перадусім у шоку была ўся кааліцыя. Найбольшым шоку, як мне здаецца, былі палітыкі партыі Польска 2050. Шымона Галоўні. Бо мала хто з іх, відавочна, ведаў увогуле пра тое, што ёсць нейкія там інтрыгі. Канешне ж, ніхто публічна з іх палітыкаў нічога не кажа, бо вядома, што ніхто не пойдзе супраць лідара ў адкрытую. Ну, прынамсі, пакуль што. Але журналісты, публікуючы размовы, ананімныя размовы з палітыкамі ягонай партыі, падкрэсліваюць, што сярод іх сапраўды вельмі моцнае абурэнне, бо відавочна, бо ўсё ўказвае на тое, што Шымон Галоўні з Ярославам Качынскім абмяркоўвалі нейкія інтрыжкі. Ну, гэта нармальна, слухайце, гэта палітыка. Гэта палітыка. Палітыка вось робіцца часцей за ўсё менавіта такім чынам. Так? То бок не на прыгожых прэс-канферэнцыях, дзе ўсе сядзяць, усміхаюцца, п'юць гарбатку з пячэнькамі і усміхаюцца ў камеру. Палітыка робіцца за кулісамі, перадусім, у кулуарах. Ну, мяне гэта абсалютна не здзіўляе, і я не лічу гэта чымсьці дрэнным, насамрэч. Усё выглядае на тое, што размаўляючы пра нейкія там розныя варыянты развіцця падзей, якія могуць нас чакаць у найбліжэйшыя месяцы, Шымон Галоўня распараджаўся галасамі сваёй партыі як сваёй нейкай маёмасцю. Галасамі партыі ў Сейме, так кажу, мандатамі. Так, бо ёсць некалькі варыянтаў, пра што гэтыя панове маглі размаўляць. І зараз мы таксама іх крыху высветлім. Пра рэакцыю кааліцыі. Што ім не спадабалася вось такога? Чаму не можа два пана паважных сустрэцца? Скажу так, вось, і тут гаворка пра варыянты таго, што маглі абмяркоўваць гэтыя панове. Так, бо усе гэтыя варыянты ўказваюць на тое, што ёсць нейкая інтрыга. І што Шымон Галоўня спрабуе шукаць, магчыма, спрабуе шукаць свайго месца ў палітыцы. Бо вядома, што пасля прэзідэнцкіх выбараў, дзе ён набраў 4,99%, то бок крыху менш, чым за вартасць алкаголю ў піве, у некаторых півах, так, як жартавалі інтэрнэт-карыстальнікі, то ягоная пазіцыя вельмі дрэнная, вельмі кепская. Вынікі даследаванняў, асабліва пасля таго, як адбыўся развод афіцыйны ў трэцім шляху, і ПСЛ, і Польска 2050 ідуць кожны ў свой бок, то даследаванні паказваюць, што і адна, і другая партыя будуць мець вельмі вялікія праблемы з тым, каб патрапіць у Сейм. Шымон Галоўня, верагодна, шукае вось нейкай магчымасці, каб у гэтай вялікай палітыцы застацца і застацца не на апошнім месцы. Ёсць галасы, што Шымону Галоўні ўжо прапаноўвалася вельмі шмат чаго. Дональд Туск прапанаваў яму нават пасаду віцэ-прэм'ера. Узамен за тое, каб ён саступіў, так як сказана ў кааліцыйнай дамове, увосень гэтага года з пасады маршала Сейму і уступіў яе лідару левых, то бок Владзіміру Чажастаму. Але ўсе гэтыя прапановы Шымону Галоўні не падабаюцца. Увогуле, я чуў ад людзей, вось якія, скажем так, размаўляюць у кулуарах з палітыкамі ў Сейме, што ўсё з прыстаўкай віца Шымону Галоўні вельмі моцна не падабаецца. Увогуле, апошнія тыдні нават, скажем так, вось пасля выбараў. Прыйшло вельмі шмат галасоў, што ў Шымона Галоўні вельмі моцна ўключылася ягонае эга. І што сысці з пасады другой асобы ў дзяржаве, стаць нейкі там віцэ, ці ўвогуле стацца проста нейкім там дэпутатам у Сейме, што гэта проста негодна ягонай вялікай асобы. Таму адбываюцца вось такія розныя інтрыгі. Што тычыцца рэакцыі ў кааліцыі, то, канешне ж, гэта быў шок. Шок быў, думаю, што для ўсіх, і відавочна ўсё ўказвае на тое, што ўвогуле мала хто, магчыма, нават ніхто не ведаў пра тое, што вось адбылася ці будзе адбывацца такая сустрэча. Гэта, канешне ж, удар і ў Дональда Туска, і ў былога кааліцыянта Шымона Галоўні, то бок у партыю ПСЛ. Я чытаў у апошнія дні размовы з рознымі палітыкамі з розных кааліцыйных партый, і ўсе яны кажуць, што яны проста абсалютна не спадзяваліся і
нават не ведаюць, як рэагаваць. Ну і галоўнае, што Шымона Галоўню вельмі моцна крытыкуюць, то бок гэта не проста здзіўленне. Яго называюць здраднікам, яму кажуць, што ён толькі 5 гадоў у палітыцы і ўвогуле не разумее, што ён робіць. На яго накінуліся ўсе, бо і ён нават быў ужо вымушаны тлумачыцца не толькі з таго, што ён зрабіў, але і вось неяк рэагаваць на гэтую рэакцыю. Вось, і казаць, што ён вось усіх хоча прымірыць, а яго тут запісваюць у здраднікі ці некага такога. Давай пераходзіць да самага востранькага, да тэорый. Што там магло адбывацца і пра што мог дамаўляцца Шымон Галоўня і Яраслаў Качынскі? Так, ведаеш, па-першае, што хачу сказаць, што Шымон Галоўня крыху паводзіць сябе як малое дзіця наіўнае. Вось, і гэта праўда. На маю думку, ён даў сябе ўцягнуць у нейкую гульню, абсалютна забыўшыся пра тое, што Яраслаў Качынскі гэта той яшчэ ліс. Усіх такіх хлопчыкаў у кароткіх шорціках Яраслаў Качынскі заўсёды абыграе. І калі Яраслаў Качынскі пачаў нейкую вялікую гульню і спрабуе сябе ўцягнуць у нейкую інтрыгу, то першае, што трэба рабіць, гэта ўцякаць. Ось, бо абсалютна відавочна, што Шымона Галоўню проста выкарыстоўваюць у нейкіх там, ну, у нейкіх сваіх мэтах. Ну, гэта, слухайце, гэта абсолютно нормально. Палітыка, палітыка гэта брудная рэч. І такія рэчы там заўсёды рабіліся. Ось, я думаю, што шмат хто з нашых гледачоў глядзеў гэты культавы серыял House of Cards, так, які вось быў там 10-15 гадоў неверагодна папулярны з Кевінам Спейсі. І там, канечне, крыху больш каларызавана, скажем так. Ну, плюс яшчэ гэта ўсё ж таки была амерыканская палітыка, дзе крыху іншы маштаб, але там вельмі добра было паказана, асабліва там у першым, у другіх сезонах, як вось робяцца такія рэчы. У кулуарах ціха дамаўляюцца, каб кагосьці, напрыклад, высадзіць з крэсла, так, ці пазбавіцца кагосьці са сваіх канкурэнтаў з палітыкі. І гэтак далей. Відавочна, мы з вами становімся сведкамі таго, што пасля прэзідэнцкіх выбараў, якія скончыліся для кааліцыі катастрофай, ну, заслужана. Тут я нагадваю, што гледачы могуць паглядзець наш вельмі падрабязны разбор пра тое, чаму Рафал Трzaskowski гэтыя выбары прайграў. Пасля гэтай катастрофы пачалося ў польскай палітыцы новае разданне, так, новае разданне карт, скажем так. У польскай палітыцы вельмі часта ёсць такія параўнанні з картачнымі гульнямі. І так, як я казаў, пачаўся ўжо перыяд гэтай палітычнай нестабільнасці, і найбліжэйшым часам вось такіх вось здарэнняў будзе ўсё больш і больш. Пра што яны маглі размаўляць? Ну, канешне ж, ось, як я ўжо сказаў парачку хвілін таму, Шымон Галоўня вельмі трасецца за сваю пасаду, за пасаду маршала Сейму. Яна яму, відавочна, вельмі спадабалася, ён не асабліва хоча ўваходзіць у склад ураду, вось, бо уваход у склад ураду азначае адразу вельмі вялікую адказнасць. Ты атрымоўваеш нейкую міністэрскую пасаду, так, то бок атрымоўваеш нейкі накірунак, за які адказны ты, і калі там нешта будзе адбывацца не так, то ўся адказнасць будзе кладзецца на твою галаву. То бок вельмі лёгка можна, скажем так, выгараць. Прыкладаў шукаць доўга не трэба. Вось, напрыклад, даслоўна 1,5 тыдні таму, здаецца, з пасады віцэ-міністра сельскай гаспадаркі сышоў Міхал Коўдзейчак. Ось, гэта, скажем так, перад 23 годам быў такі яскравы палітык, які змагаўся і з пісам, і з платформай адначасова. Ось, але Дональд Туск усягнуў яго ў сваю гульню, запрапанаваў яму старт на выбарах у Сейм са спісаў грамадзянскай кааліцыі, пасля чаго даў яму пасаду віцэ-міністра сельскай гаспадаркі. Міхал Коўдзейчак быў актывістам фермераў. Скажем так, вельмі хутка Міхал Коўдзейчак высветліў, і зразумеў, што крычаць крычалкі на мітынгах фермераў з нейкімі патрабаваннямі, а пасля, калі ты становішся міністрам, віцэ-міністрам адказным за гэты накірунак, атрымоўваеш рэальныя рычагі, каб увесці ў жыццё тое, пра што ты крычаў, то ты разумееш, што жыццё зусім іншае, палітычнае жыццё зусім іншае, ніж так, як ты сабе гэта уяўляў. І вось цягам 1,5 гады ён страціў, скажем так, усе сваю
усе свае палітычныя балы, ну і сышоў у небыт. Вось тое ж самае прыкладна можа чакаць і Шымона Галоўню, калі ён павядзецца на гэтую гульню і дазволіць Яраславу Качынскаму, ну і іншым там палітыкам вось абвесці сябе вакол пальца. Ці правільна я разумею, што ты як палітычны дарадца не рэкамендаваў бы Шымона Галоўні ўваходзіць ва ўрад з пасады маршала Сейма? Не, конечно ж, можна сыходзіць з пасады маршала Сейму і заняць, напрыклад, міністэрскую раду, але трэба быць проста вельмі асцярожным і трэба разважліва ставіцца да таго, якую менавіта пасаду табе запрапануюць. Бо калі табе запрапануюць, напрыклад, пасаду міністра аховы здароўя, то лепш адразу зрабіць сабе харакірі. Вось сур'ёзна, бо ніхто ніколі ў Польшчы не зробіць сабе палітычных балаў на міністэрстве аховы здароўя. Адначасова з гэтым, напрыклад, можа быць пасада, не ведаю, міністра замежных спраў. Ну, але тут, вядома, трэба выпіліць нейкім чынам Радаслава Сікорскага. А гэта, хутчэй за ўсё, немагчыма, бо Радаслав Сікорскі гэта баец значна Глыба, гэта так, баец значна больш цяжэйшай вагі, аніжэлі спадар Шымон Галоўні, ну, праз усёй павагай. Але агулам, у палітычным дыскурсе ў апошнія дні ёсць розныя тэорыі, іх, прынамсі, некалькі, так, пра тое, што магло адбывацца. Ну, канечне, першае, што прыйшло на ум усім, здаецца, вакол, што гэта здрада. Ось, што гэта здрада і ізноў ідзе абмеркаванне таго, каб скінуць Дональда Туска з пасады прэм'ер-міністра і стварыць вось нейкі такі тэхнічны ўрад, пра які Яраслав Качынскі казаў яшчэ месяц таму. Здавалася б, што гэтая тэма, ну, скажем так, ужо скончылася, так, і пра яе ціха, але відавочна, што нейкія там ўсё ж такі спробы і размовы далей ідуць. Канечне, Шымон Галоўні на сваёй прэс-канферэнцыі ў панядзелак кляўся там на Бібліі, што не абсалютна ён ніколі не зрадзіць Дональда Туска і што і так яму прапанавалася увайсці ў, скажем так, антытусковую кааліцыю, каб прагаласаваць у Сейме з вотамам недаверу да ўраду, але ён вельмі станоўча адразу сказаў, што не, ніколі ў жыцці, я буду верным до конца. Канечне ж, ёсць яшчэ нейкія там галасы, якія, здаецца мне, могуць мець рэальную падставу. Вельмі верагодна, што ідуць нейкія размовы, каб, напрыклад, Шымон Галоўні стаў прэм'ер-міністрам. Бо, напрыклад, ёсць такая рэч, якая называецца вотам недаверу. Ён ёсць канструктыўны, а ёсць неканструктыўны. Так вось, канструктыўны вотам недаверу — гэта калі уносіцца ўнёсак пра гэты вотам у Сейм і адразу прапаноўваецца замена на пасадзе прэм'ер-міністра. То бок, адным галасаваннем гэта робіцца. Адно галасаванне і проста, скажем так, замяняецца адзін прэм'ер-міністр на другога. Так? І, дарэчы, гэта было б даволі лагічна для Шымона Галоўні, бо пасада прэм'ер-міністра — гэта, вельмі высокая пасада, вядома. Так? А так, як я ўжо сказаў раней, усё, што з прыстаўкай віца, яму не вельмі моцна падабаецца, бо б'е ў ягонае разагрэтае эга. І Шымон Галоўня, і асяроддзе Яраслава Качынскага кажуць, што гэта ўсё неправда, але вось мне здаецца, што менавіта такія размовы могуць сапраўды ісці. Тым больш, што вельмі шмат розных рэчаў указвае на тое, што для Яраслава Качынскага асабіста пасада прэм'ер-міністра не значыць абсалютна нічога. Вось. А ў апошнія 8 гадоў ён кіраваў краінай з задняга сядзення увесь час. Спачатку была прэм'ерка Беата Шыдла, пасля быў прэм'ер Матэўш Маравецкі, але ўсе мы ведаем, хто, скажем так, цягнуў за шнуркі увесь час. Гэта быў Яраслав Качынскі, які большасць вось гэтых 8 гадоў, там за выключэннем парачкі гадоў, увогуле не займаў нейкай афіцыйнай пасады у польскім урадзе. Ты кажаш пра прыклады Беаты Шыдлы і Матэўша Маравецкага, але ўсё ж гэта людзі ПіС, а тут Шымон Галоўні, які з іншай партыі. Паверце мне, сябры, што Яраслав Качынскі дакладна ведае, што зрабіць, каб нават маючы прэм'ер-міністрам Шымона Галоўню, далей кіраваць Польшчай. Вось, я абсалютна ўпэўнены, што гэты чалавек знойдзе спосаб. Напрыклад,
папярэдніх 8 гадоў, калі ПіС быў ва ўладзе, паказвае, што дастаткова проста, каб у Ярослава Качынскага пад рукой былі польскія спецслужбы. Напрыклад, я памятаю некалі мы распавядалі ў адным з нашых выпускаў, гаворка, здаецца, ішла пра выбары 2020 года. Вось гэта было там яшчэ некалькі месяцаў таму. Я там распавядаў пра такую асобу, это былы палітык Ярослав Говін. У тыя часы быў віцэ-прэм'ерам. Дарэчы, я недавно ехаў з ім у трамваі, седзячы побач з ім, вось. Седзячы побач так з былым віцэ-прэм'ерам Польшчы, а ён ехаў такі сціплы дзядуля з пакецікам з бідронкі. Гісторыя ягонага палітычнага жыцця вельмі яскрава паказвае, што такім людзям, як Ярослав Качынскі і Дональд Туск, то вось тыя найвялікшыя асобы ў польскай палітыцы на дадзены момант, ім усё роўна, якую пасаду ты займаеш, яны заўсёды знойдуць спосаб, каб сябе кантраляваць, а калі не атрымаецца сябе кантраляваць, то цябе проста усунуць, скасуюць з палітычнага жыцця, і даволі хутка ты нават гэтага не заўважыш. Окей, ці правільна я разумею, што галоўная тэорыя, што Шыман Галоўні і Ярослав Качынскі дамаўляліся пра вось пасады, пра новы вось гэты тэхнічны ўрад, што Шыман Галоўні можа стаць у ім прэм'ерам, такім кампрамісным быццам бы. Нарэшце, на маю думку, я б рабіў стаўку менавіта на гэта, што могуць ісці нейкія размовы, што Шыман Галоўні можа стаць прэм'ерам. Ты больш, вось так як я казаў хвілінку таму, для Ярослава Качынскага пасада прэм'ера нічога не значыць. І, напрыклад, мы памятаем, што ў 23-м годзе, так, пасля выбараў у Сейм, калі Права і Справядлівасць не магло зрабіць кааліцыю, то яны прапанавалі лідару партыі ПСЛ пасаду прэм'ер-міністра. Так, і гэта пацверджаная інфармацыя, то бок розныя крыніцы гэта пацвердзілі. То бок яны прапанавалі пасаду прэм'ера партыі, якая ў 6 разоў меншая ў Сейме за іхнюю партыю. Разумееш, так? То бок гэта пасада сапраўды для Качынскага не значыць абсалютна нічога. Ён ёй не даражыць. Ён гатовы яе прынесці на падносіку, узамен за такую, напрыклад, палітычную здраду. Пра што яшчэ маглі размаўляць Галоўні і Качынскі? Ну, насамрэч, варыянтаў не так шмат. Ну, напрыклад, Шыман Галоўні сказаў учора на прэс-канферэнцыі, што нібыта яны размаўлялі пра тое, між іншым размаўлялі пра тое, што ці Шыман Галоўня прыме прысягу ад прэзідэнта-электа Караля Наўроцкага. Так, бо асяроддзе вось там некаторай невялікай часткі, скажам так, вось ліберальнага істэблішменту, гэта вось дзве асобы, Томаш Ліс, Роман Гертых, ну і там, скажам так, часцей за ўсё інтэрнэт-карыстальнікі, якія гартуюцца вакол іх, яны крычалі вось тое, што так Шыман Галоўня мусіць не прыняць прысягу. Былі нават нейкія там опініі, так, праўныя, юрыдычныя, што нібыта там ёсць нейкі спосаб, каб Шыман Галоўня стаўся, як гэта сказаць, спаўнёнца абавязкі. Заняў часовую ролю прэзідэнта. Так, часовую ролю прэзідэнта на некалькі гадзін, і цягам гэтых некалькі гадзін прыняў бы ўсе тыя законы, якіх не хацеў прынимаць Анджэй Дуда. Але, на мою думку, скажем так, я думаю, што Ярослав Качынскі добра разумее, што Шыман Галоўні не пайшоў бы на такі крок, бо гэта такое ўжо, скажем так, вельмі моцна набліжанае да дзяржперавароту, такое, у нейкай ступені, канешне. Але давай все ж таки падсумуем вось гэтыя тэорыі, пра якія мы так размаўлялі. То бок, першае, пра што яны маглі размаўляць, гэта палітычная будучыня Шымана Галоўні. І тут, як я разумею, могуць быць розныя сцэнарыі. Ну, першае, гэта прэм'ер. Другое, я так разумею, што гэта захаваць пасаду маршала Сейма, але ўжо у аб'яднанні з ПіС канфедэрацыі, ці так я разумею? Ёсць такая опцыя, што ён можа спрабаваць застацца на пасадзе маршала Сейму галасамі Права і Справядлівасці, напрыклад. Права і Справядлівасць, магчыма, канфедэрацыі, ну і там часткі, скажам так, з іншых партый. Так, такая верагоднасць таксама існуе, але я раблю стаўку больш на тое, што Ярослав Качынскі шукае спосабу, магчыма, не ў дадзены момант, а магчыма, скажам так, праз паўгады, ці крыху там пазней нават,
У залежнасці ад таго, як будуць выглядаць вынікі партыі ў даследаваннях, так і ці будзе гэта яму карысна, то так, магчыма, ён шукае такую спосабу, каб скінуць Дональда Туска, зрабіць такі палацавы пераварот, і, магчыма, так падарваць пасаду прэм'ер-міністра Шымону Галоўню. І гэта ўжо вось другі момант, наколькі я разумею, абмяркоўваўся, хутчэй за ўсё, па тэорыях. Гэта вось менавіта як забраць уладу у Дональда Туска. Бо першы сцэнар гэта, наколькі разумею, вотум недаверу, але ёсць і другі сцэнар. Гэта калі прэзідэнт, ужо Караль Наўроцкі, не прымае бюджэт. І наколькі я разумею, што для абодвух сцэнароў патрэбныя галасы вось партыі Польшча 2050 Шымона Галоўны. У выпадку з вотамам недаверу патрэбныя галасы, каб яны прагаласавалі, а ў варыянце з непрыняццем бюджэту дастаткова, каб, напрыклад, устрымаліся ад голасу, ці, напрыклад, захраслі ў ліфце, ці, напрыклад, ехалі ўсёй партыяй на адным аўтобусе на паседжанне Сейму, і гэты аўтобус, не ведаю, захрас у корках, так, на Весластрадзе. Галасаванне правалілася, і далі, там, вядома, так, як я казаў, прэзідэнт Наўроцкі распускае Сейм проста. Вот такая магчымасць у яго ёсць. То бок, хутчэй за ўсё, цягам паўгода, я так разумею, мы можам даведацца, пра што яны ўсё ж такі дамаўляліся. Калі Шымон Галоўня ці зменіць пасаду раптам, ці, наадварот, раптам не зменіць пасаду, не сыдзе са сваёй пасады маршала Сейма, як гэта дамоўлена па кааліцыйнай дамове, прабачце за тавталогію, ці калі адбудуцца ці вотум недаверу, ці вось Караль Наўроцкі не прыме бюджэт, дзякуючы адсутнасці галасоў дэпутатаў партыі Польшча 2050. Так ці інакш, пачынаючы з 6 жніўня, дарэчы, ўжо менш, чым за месяц, у нас у Польшчы пачынаецца новая палітычная эпоха прэзідэнта Карля Наўроцкага, якая абяцае быць вельмі цікавай, вельмі насычанай, бо гэта, так як я шмат разоў паўтараў, гэта будзе іншы прэзідэнт, аніжэлі Анджэй Дуда, чалавек з іншымі поглядамі, які я буду настойваць на тым, што ён абсолютна не гатовы да пасады прэзідэнта, яго няма палітычнага досведу, няма вось гэтых палітычных кампетэнцый. Так, у Анджэя Дуда яны ўсё ж такі былі, бо ён займаў шмат розных палітычных пасад перад тым, каб стаць прэзідэнтам. Але ці атрымаецца у яго стацца незалежным ад Ярослава Качынскага, час пакажа. Я амаль што перакананы, што такія амбіцыі ў яго дакладна ёсць. І пераходзім да наступнай тэмы, гэта міграцыйны крызіс. Што адбываецца на межах з Германіяй і нечакана. Для мяне ў прыватнасці з Літвой. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Кирилл, мінулы раз мы з табой распавядалі, што вось, хутчэй за ўсё, добрая была б справа, калі б урад Дональда Туска увёў часовы кантроль на мяжы з Германіяй, каб крыху знізіць вось гэтае напружанне на мяжы. І пакуль мы монтавалі выпуск, урад Дональда Туска, у прыватнасці, увёў вось гэтыя, узнавіў кантроль на межах з Германіяй, вось як я кажу, для мяне, прыватнасці, нечакана, з Літвой. Гэта адбылося тыдзень таму, пра гэта сказалі, і вось у панядзелак, 7 ліпеня, вось гэты кантроль распачаўся. Давай распавядзем увогуле, якая рэакцыя полякаў на гэта, што гэта змяніла, ці бачна нешта па першых днях, вось што адбываецца. Так, сябры, у мінулым нашым выпуску, гэта была галоўная тэма у выпуску. Крызіс, скажем так, крызіс можна браць у двукоссе, крызіс на мяжы. Фактычна, даслоўна, здаецца, 2 гадзіны ці 3 пасля таго, як мы запісалі наш падкаст, breaking news ва ўсіх навідавых каналах прыйшла інфармацыя пра тое, што ўрад на экстранным паседжанні прыняў рашэнне, каб увесці гэты кантроль. І фактычна з панядзелка, то бок з 7 ліпеня, гэты кантроль адбываецца. Аднак трэба падкрэсліць, што гэта так званы выбарачны кантроль. Так, то бок на ўсіх памежных пераходах, вядома, памежныя пераходы паміж краінамі і ЕС яны выглядаюць крыху інакш, так, але вось на ўсіх гэтых дарогах стаяць блокпасты, памежнікі,
выпрачна кантралююць нейкія там машыны, вось таксама адбываецца ў цягніках, ну і так далей. І такім чынам, увёўшы кантроль на сваіх памежных пераходах, польская дзяржава адрэагавала на, у прынцыпе, тыя ж самыя дзеянні, якія ўжо больш за год робіць дзяржава нямецкая. Так, бо з нямецкага боку такі кантроль адбываецца ўжо даволі даўно. І, дарэчы, новы ўрад Фрідріха Мерца, ось які кіруе Нямецчынай ўжо, здаецца, 2 месяца прыкладна, ён гэтую палітыку крыху абвастрыў нават так. Яны пачалі змяняць падыход нямецкай дзяржавы да міграцыі на больш жорсткі. То бок абсалютна адыходзіць хоць ад той спадчыны, якую пакінула пасля сябе гаспадарня Ангела Меркель. А чаму, дарэчы, уведзены кантроль таксама і на літоўскай мяжы? На літоўскай мяжы кантроль уведзены таму, што ёсць, напрыклад, выпадкі, калі нейкія нелегальныя мігранты з усходняга боку намагаюцца перайсці вось праз гэтую сцяну, так, і патрапіць у Польшчу, у іх гэта не атрымоўваецца, але пасля у іх гэта атрымоўваецца зрабіць праз мяжу літоўска-беларускую. Ось, і ўжо пасля праз Літву яны намагаюцца патрапіць у Польшчу, ну і далей на захад. І такім чынам польская дзяржава спрабуе вось злавіць гэтых людзей вось на мяжы польска-літоўскай. Так, таму, в прынцыпе, для мяне нічога дзіўнага, што такі кантроль уведзены. Канешне ж, далей працягваюцца акцыі пратэсту, дзеянні руху обороны граніц, ось пра які мы распавядалі на мінулым тыдні. Гэтыя там в асноўным гэта дзядзькі, на 99% працягваюць стаяць на межах. Меркаванне пра іх у мясцовых жыхароў, дарэчы, такое, ну, вельмі цікавая. Так, большасці, ну, прынамсі з таго, што я вось чытаў, глядзеў, я глядзеў не толькі там нейкія адныя СМІ, а вельмі розныя СМІ, то рэакцыя мясцовых жыхароў на іх даволі кепская, бо, скажем так, людзі проста не бачаць сэнсу у тым, каб яны там знаходзіліся. Дарэчы, калі гаворка пра лічбы, правыя палітыкі ўвесь час кажуць і называюць лічбу ў 10 000 мігрантаў, якіх нямецкая дзяржава нібыта вось прывезла на тэрыторыю Польшчы. Так, і такім чынам проста ствараецца ўражанне нейкай вялікай хвалі людзей, якая залівае польскую дзяржаву. Аб чым гаворка? Бо у апошнія некалькі гадоў нямецкая дзяржава пачала стасаваць так званыя пушбэкі. Вось, гэта прыкладна тое самае, што робіць польская дзяржава на польска-беларускай мяжы, проста выпіхваючы мігрантаў назад у Беларусь. Таксама пачала рабіць і нямецкая дзяржава. Калі яны яшчэ вось на самым памежным пераходзе ловіць кагосьці, хто не мае дазволу на ўезд у Нямецчыну, не мае адпаведных дакументаў, то яны проста разварочваюць і вяртаюць гэтую асобу назад у Польшчу. То бок гэты чалавек не тое, каб быў злоўлены недзе там у Германіі і прывезены ў Польшчу. Ён быў у Польшчы і яму проста не дазволілі уехаць у Германію. І, дарэчы, сярод гэтых 10, там прыкладна 10 000, там плюс-мінус некалькі соцень, так, прыкладна палову складаюць грамадзяне Украіны, якія знаходзяцца ў Польшчы, але не маюць адпаведных папераў, каб ехаць далей на захад, але спрабуюць гэта зрабіць. І вось такім чынам проста на мяжы іх разварочваюць і вяртаюць назад у Рэч Паспалітую. Вось гэта тыя самыя 10 000 чалавек. Ну і да гэтага яшчэ можна дадаць там прыкладна 7 ці 8 соцень людзей. Гэта вось менавіта тыя, каго злавілі ўжо недзе там на тэрыторыі Германіі. Гэта могуць быць, ну, хутчэй часцей за ўсё, гэта грамадзяне нейкіх там трэціх краін. Вось, і іх фактычна па працэдурах там рэадмісіі ці вось Дублін-3 іх вяртаюць у Польшчу. Але гэта сотні людзей, не дзесяткі тысяч, не тысяча дакладна. А што кажа польскае грамадства? Вось мы казалі, што гэта будзе слушны крок увесці часовы кантроль на межах з боку ўраду Дональда Туска, але ці так лічаць полькі і палякі? Што кажуць сондажы, апытанні? Так, па апытаннях бачна, што палякі падтрымліваюць гэта рашэнне. Вось, падтрымліваюць пры гэтым, наколькі я памятаю, там каля 70% падтрымкі.
Менавіта тэма мяжы для палякаў яна такая ну даволі балючая і людзі на яе ахвоча рэагуюць. Тое, што зрабіў рад, гэта добра. Трэба было зрабіць гэта нават яшчэ раней. Вось мы пра гэта казалі ў нашым мінулым выпуску. Адзінае, што яны зрабілі гэта крыху занадта позна. Ось у выніку, скажем так, атрымалася так, што права і справядлівасць разам з канфедэрацыяй і вось гэтымі рознымі актывістамі вось гэтых рухаў брамы граніц, патрулі абыватэльскія, што яны вымусілі, яно так проста прынамсі выглядае, што яны вымусілі на ўразе Дональда Туска прыняць нарэшце нейкіх крокаў. Ну і яшчэ крыху пра лічбы пытанні, наколькі я памятаю, там сапраўды было за 70%, мне За падаецца, нават 70, каля нават, так. 75. І што цікава, там былі вельмі падобныя лічбы ў розных і возрастных і палавых групах, то бок гэта плюс-мінус роўнае меркаванне вось такога сярэдняга паляка, сярэдняй полькі, незалежна ад там узроста ці месца жыхарства, незалежна ні ад чаго. Вось, цікава, нечакана. Чаму пытанне з міграцыяй такое вострае зараз? Это все наступствуе вось таго, пра што мы казалі і дарэчы, у мінулым нашым выпуску, про тое, што напружанасць звязаная з мігрантамі ў польскім грамадстве расце, бо польскае грамадства падышло да нейкай сваёй мяжы прыняцця новых людзей. Таму проста натуральна, што тэма міграцыі яна вельмі гарачая. Да таго ж ну, у прыватнасці вось з дадзенай сітуацыі, якая адбываецца ў дадзены момант, так з вось гэтай мітычнай хваляй нелегальных мігрантаў з заходняга напрамку, то гэта ў шмат чым раздута проста штучна. Так, бо мы ўсе выгадна разумеем, што нейкай вялікай хвалі вось гэтых нелегальных мігрантаў захаду проста няма. Ну, вось. Але вельмі добрыя паліттэхналогіі, дадаткова да гэтага дадатак да гэтага соцсеткі, ўсё гэта дапамагае стварыць вось нейкае такое вось уражанне, што фактычна нас тут гэтыя мігранты заліваюць. Што я хацеў яшчэ сказаць? Канешне, я выдатна ведаю, што нават сярод нашых, напрыклад, гледачоў ёсць вельмі шмат людзей, якія падтрымліваюць нават ультра правыя польскія партыі і вельмі часта падкрэсліваюць у каментарах, што для гэтых ультраправых польскіх партый гаворка ідзе пра мігрантаў там, ну, не ведаю, з Афганістану, з Сірыі і гэтак далей, але ніколі не ідзе пра беларусаў, там, украінцаў і гэтак далей. Але дастаткова успомніць, узгадаць вось гэтае відэа, так, пра якое мы абмяркоўвалі там парачку выпускаў таму, дзе проста, можна сказаць, пустае месца, жанчына, якая выглядала, скажем так, калі б я сустрэў яе на вуліцы, ніколі б не падумаў, што яна такая, добра, не буду казаць гэтага слова, вось. Андамігрантская. Так, вось, але яна сваімі словамі вельмі добра паказала сваё стаўленне. Вось, таму стаўленне палякаў агулам да міграцыі, нават калі гэта будзе міграцыя да людзей з блізкага ўсходу ці Афрыкі, вельмі лёгка можа перакінуцца і на мігрантаў з іншых краін. Вось, у нейкі момант гэтая мяжа можа быць перакрочана, і тады дрэнна будзе усім. Ідэя піс з рэферэндумаў па тэме міграцыі. Распавядзі, што гэта ўвогуле такое. Ну, так, права і справядлівасць абвесціла, што пачынае збіраць подпісы пад праектам, грамадзянскім праектам, каб зрабіць рэферэндум. Сабралі на дадзены момант, наколькі я памятаю, больш за 500 тысяч подпісаў, то бок вельмі верагодна, што фактычна яны паспрабуюць унесці ў Сейм такую прапанову. Ці азначае гэта нейкія рэальныя крокі? На мою думку, гэта проста палітычны спектакль. Вось, не больш за тое. Бо, па-першае, што такое рэферэндум па нелегальнай міграцыі? А што ёсць нехта, хто падтрымлівае нелегальную міграцыю, прабачце? Ну, здаецца мне, што не. Што ўсе разумеюць, што нелегальная міграцыя гэта дрэнна, і трэба з ёй змагацца. Так, то бок нейкі рэферэндум для гэтага праводзіць не трэба. Па-другое, як будзе выглядаць пытанне ў гэтым рэферэндуме? Вы за ці супраць нелегальнай міграцыі? Ну, супер выдатней, кажам так, сэнсу правядзення такіх рэферэндумаў абсалютна няма. Вось, гэта проста элемент палітычнай гульні, бо тэматыка рэферэндуму, тэматыка вось такой непасрэднай дэмакратыі, гульня гэтай тэматыкай, яна з'яўляецца вельмі добрым інструментам, каб збіваць новыя палітычныя балы для сябе.
Я нешта чуў, і ты падкажыце гэта ад гэтай тэмы ці не, што піс быццам бы хоча абмежаваць краіны, з якіх Польшча будзе прымаць мігрантаў. Так, ёсць такія прапановы, каб зрабіць нейкі спіс краін. Яны, канешне ж, падглядзелі гэтую ідэю ў ЗША, так, дзе Дональд Трамп, адміністрацыя Дональда Трампа абмяжоўвае ўезд у краіну для мігрантаў з некаторых краін. І яны вось хочуць увесці нешта падобнае і ў Польшчы. Канешне ж, ну, я хачу супакоіць нашых гледачоў, пра Беларусь там гаворка дакладна не будзе ісці. Ось беларусаў гэта верагодней за ўсё тычыцца не будзе. Хутчэй за ўсё можа ісці пра мігрантаў вось з такіх краін, так Афганістан, Сірыя, нейкія там некаторыя краіны Афрыкі. Вось прыкладна такі спіс. Окей, будзем назіраць далей, што адбываецца і з сустрэчамі Шымана Галоўні, і з міграцыйным крызісам, і ўвогуле з тэмай мігрантаў і мігрантак. Гэта быў выпуск падкаста «Зроблена ў Польшчы». Сустрэнемся праз тыдзень. Так, сябры, дзякуй, што вы сёння былі з намі. Калі ласка, працягвайце падтрымліваць нас на Баймі Кофісе на Патрёне. І да сустрэчы праз тыдзень. Пакуль.